Народны жаночы дзень у нашай краіне традыцыйна адзначаецца як свята, дзень шанавання жанчын. Хоць зважаючы на цяперашнія беларускія рэаліі, напэўна, не варта забывацца і пра першаснае значэнне гэтай даты – дзень барацьбы жанчын за грамадзянскія і сацыяльныя правы. 8 сакавіка, панядзелак, у Беларусі 20-я гадзіна, ну а ў студыі Белсат сёння я, Валер Руселік, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Кате и Даше я бы пожелала верить в себя. У хуткім часе спадзяемся, што ўсё зменіцца і яны выйдуць ужо ў вольную краіну Беларусь. У нас, наверное, сейчас одна только женщина, к которой мы прислушиваемся. К сожалению, остальных посадили. Вот, и все прекрасно знаем, что это Тихановская Светлана. Подорожало, конечно, все за полгода последнее. Ну, я бы сказал, что уже жить есть что можно. Меньше, мне кажется, потому что зарплаты совсем другие и цены больше. Напэўна, сёння многія нашыя суайчыннікі першая справа, як толькі прачнуліся, пабеглі набываць кветкі ды іншыя падарункі. Хаця, калі верыць статыстыцы, то можа і шмат суайчыннікаў, але ўсё-такі менш, чым раней. Паводле Белапан, аб'ёмы рознічнага тавараабароту сёлета не дацягваюць нават да ўзроўню леташняга. У 2020-м тэмпы росту рознічнага тавараабароту пастаянна запавольваліся і паводле вынікаў года склалі ўсяго плюс 1,8%. Ну а ў студзені 21-га нават і знізіліся амаль на адсотак у параўнанні са студзенем 2020-га. І перадумоваў для паляпшэння ўнутранага попыту няма. То бок тлустыя гады скончыліся і беларусы пачалі ашчаджаць. Давайте пра гэта і пагаворым з эканамістам Львом Марголіным. Ужо зараз з намі на відэасувязі з Менску. Спадар Леў, вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Леў, як вы ставіцеся да гэткіх высноваў, пагаджаецеся, альбо ёсць сваё меркаванне наконт таго, што тлустыя гады скончыліся, і сапраўды беларусы пачалі ашчаджаць, і якраз гэтым можна патлумачыць вось гэтае запавольванне і нават у мінус сыход паказнікаў па росце вось гэтага тавараабароту. Ну, тут трэба, конечно, рабіць больш дакладныя такія аналізы, але першае, што можна сказаць, або сапраўды тлустыя гады скончыліся, або зменшыла колькасць спажыўцоў. Калі людзі з'язджаюць за мяжу і больш-менш такія багатыя людзі з'язджаюць, то, безумоўна, тых, хто застаецца, іх ужо няма такіх сродкаў, каб падтрымліваць такі рознічны тавараабарот. Але гэта і першае, і другое, гэта сведчыць аб небяспечнай сітуацыі. А чым гэтая сітуацыя небяспечная, калі вось так на пальцах патлумачыць? Ну, это вельмі проста. Калі зменшаецца попыт, то зменшаецца і вытворчасць, або трэба тады ўжо гэтыя тавары рабіць на склад. Гэта таксама не вельмі добра. Таму няма попыту, няма вытворчасці, скарачаюцца заробкі. Это такі ланцуг, які вядзе ўніз. Ён не вельмі хутка вядзе ўніз, бо эканоміка – это наогул такая справа інерцыйная. Але тэндэнцыя, яна вызначае вельмі выразна. Спадар Леў, вось вы згадалі тых нашых суайчыннікаў, якія выязджаюць за мяжу, і што гэта, напэўна, таксама паўплывала, але ўсё-такі ў межах краіны 9 амаль з паловай мільёнаў чалавек, не такая вялікая маса людзей яшчэ, прынамсі, выехала. Але тут ёсць яшчэ адзін момант палітычны. Магчыма, ён даўся ў знакі больш, гэта вось гэтыя заклікі байкатаваць бізнес альбо вытворчасць, звязаную з сям'ёй Александра Лукашэнкі, і гэткім чынам не падтрымліваць дыктатара. Ці можна гаварыць пра неяк ацэньваць вось гэтыя заклікі і наколькі яны маглі паўплываць на гэтыя паказнікі?
Ну, я не думаю, што яны маглі моцна паўплываць на гэтыя паказнікі, бо тут жа такая справа. Можна, скажам, ігнараваць тавары вытворчасці фірмы Санта-Брэмар ці яшчэ якой-небудзь, але ж тады трэба ісці купляць усё ж такі нешта ў іншых вытворцаў. Таму гэта можа паўплываць на асобныя фірмы, але на увесь тавараабарот гэта вялікім чынам не паўплывае. Есці ўсё роўна хочацца. Паслухайце, Калі ёсць грошы, тады... Калі есці ўсё-таки хочацца, а людзі набываюць менш, то якія тады прагнозы? Што будзе далей? Людзі будуць прызвычайвацца, умоўна кажучы, менш есці? Ці гэта нейкі такі вось перыяд, які пройдзе, хваля такая пройдзе, і вернуцца паказнікі, прынамсі, да ранейшых узроўня? Ну, самі яны не вернуцца. А што будзе адбывацца з спажыўцамі? Яны будуць павольна перахадзіць да больш танных тавараў. Будзе зноў рост, скажам так, прыватнай вытворчасці на прысядзібных участках. Грошай становіцца менш, і таму трэба думаць, як на гэтую меншую колькасць грошай ўсё ж такі прыдбаць неабходную колькасць тавараў. Вось, скажам, калі хтосьці браў яйца першай катэгорыі, дык ён будзе перайдзе на другую. Калі гэта былі, скажам, нейкія там пірожныя ці торты, ён перастане гэта браць, а будзе браць толькі хлеб. Наогул заўважана, што калі вось такія гады неспрыяльныя, то вельмі расце попыт на хлеб, на хлебабулачныя тавары. То бок чалавек шукае нешта больш таннае, хлеб, макароны, крупы, а менш купляе мяса, рыбу, тое, што больш садавіну, гародніну, тое, што больш карысна для здароўя. Паслухайце, я хацеў на момант далучыць да нашай размовы таксама жыхароў Пінску, якіх мы, уласна, запыталі, ці пачалі яны менш купляць вось за апошнія паўгода, і гаворка там якраз не пра харчовыя тавары. Давайте паслухаем адказы і яшчэ вернемся да размовы. Подорожало, конечно, все за полгода последнее. Ну, я бы сказал, что уже жить есть что можно. Вот что нету работы молодежи, вот это как-то другое дело. А чтобы отложить, ну, чтобы что-то себе позволить купить, это очень тяжело. Надо уметь экономить, тогда все будет. Малая зарплата на продукты только живем. И все на продукты уходит. Больше ни на что. Вот так вот и живем. Меньше, мне кажется, потому что зарплаты совсем другие и цены больше. Продовольствие, товары стали дороже. Зарплат нет. Ну, что тут еще говорить? Все об этом прекрасно знают. Я как полгода назад, так и сейчас могу себе позволить, что хочу. Никаких перемен. Нормальная, хорошая заработная плата. Поэтому, позволяем и муж, и я. Нормальный, хороший достаток. Оно как бы все равно становится, хуже. Цены растут, зарплаты уменьшаются, что еще сказать? Спадар Леў, паслухайце, мяне не пакідае такое дэжавю, калі я размаўляю з эканамістамі альбо на эканамічную тэму, пра тое, што у нас усе гэтыя гады робіцца ўсё горш, і ўсё ніяк гэта ні да чога не прыводзіць, ўсё ніяк халадзільнік не перамагае умоўны тэлевізар, то можа і надалей вось гэтак і будзе, альбо ўсё-такі ёсць гэта дно, прабіўшы якое беларусы могуць задумацца. Ці ёсць нейкая кропка, за якой эканамічны крызіс пачынае ўплываць на масы грамадзянаў? Як вы лічыце? Безумоўна, ёсць. Вось калі вы заўважылі, сярэднія заробкі ў нашай краіне ўвесь час вагаюцца паміж 400 і 500 далярамі. Вось мы коўзаемся па адным месцы, то трошки больш, то трошки менш, але ўсё ж таки было прыкладна аднолькава. Таму што ўсё ж таки былі нейкія інвестыцыі, быў расійскі рынок, не было гэтай пандэміі. Зараз сітуацыя вельмі памянялася. І галоўнае, што няма інвестыцый. Інвестыцыі гэта як паліва для аўтатранспарту. Калі іх няма, ён не едзе.
Іншая справа, як я ўжо казаў, што эканоміка гэта рэч вельмі такая інерцыйная. Она не можа абрынуцца адразу, на гэта патрэбен час. Але я думаю, што зараз сітуацыя якасна іншая, таму што калі мы маглі раней разлічваць на інвестыцыі, на расійскія, на заходнія, больш, менш, это сапраўды ішло нейкімі хвалямі, то зараз ўжо добра бачна, што ніякіх новых хвалей не будзе. Нельга сказаць, што заўтра ўсё абрынецца, але тое, што оно будзе становіцца горш і горш, гэта ўжо можна сказаць адназначна. І апошняе у мяне да вас тады пытанне будзе якраз уласна наконт інвестыцый, якія ў нас практычна зніклі ў Беларусі. Замест гэтага Лукашенко, як мы памятаем, традыцыйна ён шукае клянчыць нейкія крэдыты па завоблачных нейкіх адсотках, а таксама займаецца рэйкі, там, кідаючы за краты буйных бізнесоўцаў і, па сутнасці, фармулюючы там у мільёны долараў для іх выкуп, каб іх выпусціць на волю. Як вы думаеце, наколькі гэта эфектыўны сродак для падтрымання эканомікі? Ці не абернецца ён, наадварот, яшчэ большым клівым пагаршэннем сітуацыі? Ну, безумоўна, таму што для бізнесу галоўнае это давер. Калі даверу няма, то няма ніякага бізнесу. Тады кожны бізнесовец намагаецца нешта недзе схаваць, і ўжо пра нейкае разгортаванне, пашырэнне бізнесу гаворка не ідзе. Вось. Тое, што, ну, скажам, нейкія там крэдыты, займы, то дай Бог іх знайсці, толькі каб можна было пагашаць адсоткі па тых крэдытах, якія браліся раней. Бо спадзёву на то, што гэта будуць нейкія крэдыты для інвестыцый, на гэта зусім няма. Бо сёння на захадзе мы ўзяць нічога не можам, а Расія сама знаходзіцца ў такім стане, што раскідвацца грашыма не будзе адназначна. Ну што ж, сітуацыя ахавая, і ў гэтай сітуацыі нам, беларусам, застаецца спадзявацца толькі на самых сябе, на тое, што здолеем змяніць сітуацыю да лепшага нашмат раней за вось гэты момант, калі ўжо будзе занадта позна. Дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову. Эканаміст Леў Марголін быў з намі на відэасувязі з Менску. Ну а я, магчыма, у часткі нашай аўдыторыі жаночай хачу выбачыцца, што вось, ну, такі ў нас рэаліі беларускія, што нават 8 сакавіка, традыцыйна ў Беларусі свята, пачынаем не з віншаванняў. Ну, паспрабую зараз выправіцца і з дапамогаю Святланы Ціханаўскай. Якраз віншаванне з міжнародным жаночым днём, днём жаночай салідарнасці. Ад Святланы Ціханаўскай ўжо зараз вашай увазе. Здравствуйте, дорогие белоруски. Я знаю, что мы можем быть очень разными. Ведь белорусская женщина – это и улыбка Марии Колесниковой, и бесстрашие Нины Богинской. Это бесценный опыт Лилии Власовой, которую называют матерью белорусской медиации. И это стойкость Натальи Херша, которая объявила голодовку. Белорусская женщина – это материнская забота Даши Лосик, которая растет дочь, пока муж в тюрьме. И это профессиональная гордость журналисток Кати Андреевой, Даши Чульцовой и Катерины Борисевич. Это доброе сердце Оли Хиженковой и темперамент Аланы Гебремариам. Но есть то, что объединяет всех нас. И тех, кто уже полгода открыто выражает свой протест, и тех, кто не поборол страх, но также ждет перемен. Это любовь и сила белорусок. Каждая из нас с вами любит своих детей и хочет для них безопасности. Каждая хочет иметь возможность выбирать свою дорогу, строить карьеру или семью, жить в большом городе или маленьком городке, быть политиком или домохозяйкой и гордиться своим выбором. Каждая из нас хочет, чтобы ее уважали и берегли и родные люди, и государственные законы. Женщины всегда делали для Беларуси очень многое. Но за последний год белоруски совершили невозможное. И сегодня, 8 марта, в День женской солидарности, я хочу поздравить вас, дорогие мои белоруски. 2020 показал, что нашей любви и силы хватит на весь мир.
Я уверена, что, отмечая этот праздник, сегодня весь мир восхищается именно белорусскими женщинами. И я горда и счастлива быть одной из вас. Ну і таксама Святлана Ціхановская заклікала міжнародную супольнасць выказаць салідарнасць з жанчынамі Беларусі, падтрымаць нашых адважных суайчынніц, якія працягваюць змагацца за свабоду і лепшае жыццё для ўсяе нашай краіны. Я нагадаю, што спадарня Ціхановская працягвае працоўныя сустрэчы з еўрапейскімі лідарамі і пасля Фінляндыі, пасля візіту ў Фінляндыю наведала Швейцарию. Якраз перенесемся у Швейцарию, у Женеву, адкуль з намі на відэасувязі ўжо знаходіцца наша калега Татьяна Рэут. Таня, вітаю цябе. Добрый вечер, Валера. Сапраўды завершается другі дзень візіту Святланы Ціхановскай у Швейцарию. І сёння ключавымі сустрэчамі, ключавымі палітычнымі сустрэчамі Ціхановскай былі сустрэчы з прадстаўнікамі ААН. Аднак гэта сустрэча пакуль што канфідэнцыйная, і, на жаль, мы не маем магчымасці распавесці об гэтых сустрэчах падрабязней, але ведаем, што Ціхановская сустракалася з высокімі пасадоўцамі. Акрамя гэтага, гэты дзень, гэтаксама як і папярэдні, быў прысвечаны абмеркаванню катавання ў Беларусі. Мы шмат размаўлялі як з прадстаўнікамі Беларусі, гэтак і з прадстаўнікамі міжнародных арганізацый тут у Женеве, між іншага з генеральным сакратаром міжнароднай арганізацыі супраць катаванняў. Паводле іх увага да таго, што адбываецца ў Беларусі, да таго, што адбываецца ў беларускіх турмах, для того, што беларуская дзяржава робіць з пратэстоўцамі, увага вельмі пільная. Між тым, наше пытанне было больш канкрэтнае, што за шляхі, якія крокі гэтай арганізацыі робяць для таго, каб дапамагчы сітуацыі, каб змяніць сітуацыю. Пакуль што праца абмяжоўваецца зборам і сістэматызацыяй дадзеных аб гэтых катаваннях. Гэта неабходна для таго, каб вінаватыя былі прыцягнутыя да адказнасці, каб было дадатковых дакументаў для гэтага. І калі гэта не зробіцца сёння, то ў найбліжэйшы час. Трэба адзначыць, што увага да візіту Ціхановскай вельмі высокая. Журналісты літаральна выстройваліся ў чэрзе для таго, каб узяць інтэрв'ю у Святланы Ціхановскай. Гэта і тэлебачання, і газеты. І трэба адзначыць, што мы таксама нам атрымаўся у нас паразмаўляць са шматлікімі прадстаўнікамі медыа, у тым ліку пра тое, якая роля можа быць Швейцарыі у стасунках з Беларусі і у тым ліку у такім важным пытанні, як магчыма грошы самі Лукашэнкі тут у Швейцарыі. Таня, ну, практычна на ўсе гэтыя пытанні адразу адказала. Я на пачатку нагул хацеў з табой павітацца, сказаць, наколькі рада цябе бачыць, бо вельмі даўно не бачыліся, і запытацца, ці святкуеш ты сённяшні дзень, калі святкуеш, што са святам цябе. Між тым, калі пра працу, то да працы. Ты загадала, што шмат было вельмі журналістаў. Я хацеў удакладніць, гэта пераважна мясцовыя медыа, ці гэта агулам міжнародныя, еўрапейскія, іншыя, не швейцарскія медыа. Наколькі на агул тэма Беларусі гучыць у Швейцарыі сёння і на якім узроўні? Так, пераважна гэта швейцарскія медыа, хаця таксама журналісты прыязджаюць, карыстаюцца гэтай магчымасці, прыязджаюць з Нямецчыны і Францыі. Увага да сітуацыі вельмі высокая, канешне, яна больш высокая падчас такога важнага візіту, але супраца Швейцарыі і Беларусі прайшла вельмі цікавую траекторыю ў гэтым годзе. Швейцарская амбасада ў Швейцарыі стала амбасадай літаральна летась, і гэтыя стасункі пачаліся вельмі на высокай ноце, а ў жніўні мы ведаем, што адбылося ў жніўні, таму Швейцарыя знаходзіцца ў такім падвешаным нейкім сэнсе стане. Таму швейцарскія медыа сочаць за гэтым вельмі пільна, у тым ліку сочаць за эканамічнымі інтарэсамі. Як ведаем, фірма па вытворчасці цягнікоў Штадлер, гэта швейцарская фірма, яна знаходзіцца ў Менску. Таму шмат пытанняў швейцарскіх медыяў да таго, як дзяржава, да таго, як чыноўнікі швейцарскія ставяцца да стасункаў з Лукашенко. І апошняе ў мяне удакладненне да цябе, яно такое, мабыць, найбольшае свярбіць самому Лукашэнку, гэта пытанне ягоных грошай і гаманцоў, якія знаходзяцца ў замежных банках. У тым ліку, што наконт Швейцарыі, ці вядзецца нейкая размова пра тое, каб гэткія грошы заблакаваць ці штосьці інакш з імі зрабіць? Ведаеш, гэта адна з ключавых мэтаў візіту Ціхановскай. Літаральна заўтра ў Берні яна будзе абмяркоўваць гэта з прэзідэнтам швейцарскага парламенту. На жаль, пакуль што інфармацыі вельмі мала, і у тым ліку журналісты-расследаваці тут у Швейцарыі
не мають конкретних адказаў. Адзіная лічба, якую я магу зараз, якую я знайшла ад швейцарскага нацбанку, гэта палова мільярду швейцарскіх франкаў знаходзілася ў швейцарскіх банках і мела дачыненне да Беларусі. Гэта не азначае ні ў якім разе, што гэта мае дачыненне да беларускага рэжыму, але ў тым ліку гэта адзіная канкрэтная лічба. Але гэтым пытаннем актыўна займаюцца і журналісты, і штаб станоў. Ну што ж, гэтыя грошы, калі што, напэўна, прыдадуцца Беларусі для аднаўлення эканомікі, калі Лукашенко сыдзе. Все-таки, Таня, дзякуй табе вялікі за размову. Яшчэ раз, вельмі прыемна было цябе бачыць, застаемся на сувязі. Дзякуй вялікі. Тацяна Рэут, наша калега, была на відэасувязі з Жэневы. Гаспадарства, менавіта Тацяна здолела выхапіць у Святланы Ціханаўскай літаральна некалькі хвілінаў з ейнага сціслага сённяшняга графіку. Ну, чаго чакаць Лукашэнку, ягонаму гаманцу ад візіту з ягонай нядаўнай суперніцы на прэзідэнцкіх выбарах, і ці настолькі стабільны рэжым Лукашэнкі, якім намагаецца падавацца? Адказы Светланы Ціханаўскай вашай увазе. На этот момент у нас еще не было встречи с президентом парламента, но у нас есть к нему вопросы. Встреча будет завтра. Они обещали заморозить счета бывшего президента Беларуси, но мы не получили никакого апдейта по этой ситуации. Завтра будем выяснять, что было сделано, на каком этапе расследования, исследования. Режим явно шатается. Может быть, пропаганда достаточно хорошо работает, что нам этого не видно, но мы-то знаем, что мы работаем с номенклатурой, мы работаем с людьми из Министерства внутренних дел, мы получаем достаточно секретную информацию оттуда периодически. Вот, например, Байпол выкладывает такого рода видео, аудиозаписи, документы. Внутри раскол. Вы думаете, что люди в системе не хотят жить в нормальной стране, где их уважают, где не связывают преступлениями, чтобы они не могли желать чего-то другого? Конечно, хотят. Они хотят спокойного, безопасного будущего для своих детей. А в рамках режима диктатуры это, конечно, невозможно. Когда ты не можешь ни слова сказать, ни заявить о своих правах. Поэтому режим очень шатается, и речь не идет о годах, речь идет о месяцах. Один з каментароў у нашым стрім-чаце на Ютубе піша: «Каруна соста, Белсат, берегіце журналістаў». Ну, якраз пра гэта і хацелася б сказаць. Найперш, спадарня Каруна, дзякую вялікі за гэтыя словы. У міжнародны жаночы дзень на відэаканферэнцыі, арганізаванай пастаянным прадстаўніцтвам Польшчы пры еўрапейскім звязе ў Брусэлі, сустрэліся паслы аб'яднанай Еўропы, а таксама Канады, ЗША і Вялікай Брытаніі. Узялі ўдзел у мерапрыемстве і прадстаўнікі Еўрапейскай камісіі, а таксама кіраўніцтва Белсату. Паводле фонду «Солидарность» для журналістаў Беларусь займае першае месца сярод постсавецкіх краінаў паводле нападаў на журналістак летась. 382 нашыя калежанкі пацярпелі ад прадстаўнікоў улады, міліцыі, АМАПу ды іншых сілавых структураў. Будзе альбо затрыманне, альбо нейкая размова. Асуджэнне журналістак тэлеканалу «Белсат» Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай на 2 гады пазбаўлення волі, а таксама прысуд для журналісткі парталу «Тутбай» Кацярыны Барасевіч на 6 месяцаў, выпадкі, якія падкрэсліваюць практыку ўціску свабоды слова ў нашай краіне. Гэтым спатканнем мы стараліся мабілізаваць еўразвяз да накладання санкцыяў хаця б на прадстаўнікоў апаратуры ціску. Другое – гэта падтрымка, якую могуць аказваць заходнія дзяржавы незалежным СМІ, таксама гуманітарную падтрымку для рэпрэсаваных людзей. А в гэтым усім трэба нагадваць, заклікаць і прасіць гэтага. З несправядліва асуджанымі журналісткамі салідарныя і меншукі. Яны памятаюць дзяўчат і жадаюць ім хутчэй выйсці на волю. Кате и Даше я бы пожелала верить в себя, не отступать от своих мотивов, ценностей и, конечно, терпения. Я по-человечески желаю им здоровья и поскорее выйти увидеть родных. Ну и, к сожалению, это такой негативный пример оказался, когда весь мир должен увидеть, что люди должны быть свободны, спокойно заниматься профессией. Чтоб не унывали, чтоб знали, что вся Республика Беларусь и за границей
их поддерживают. Поскорее выйти на свободу. Ну, и жить в свободной Беларуси, заниматься своей работой, чтобы никто им не препятствовал, не закрывал рты. Вроде как женский праздник, и мы должны быть слабыми, да, но девочки это просто, это сильнее многих мужчин, чтобы они такими оставались. Мы верим в то, что скоро мы победим. Дар'я Чульцова і Кацярына Андрэева асуджаныя за арганізацыю дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак, артыкул 342 крымінальнага кодексу. Пасля жывой трансляцыі з плошчы пераменаў у Менску 15 лістапада. Ну і дадам ад сябе асабіста, я вельмі спадзяюся, што і Даша Чульцова, і Каця Андрэева, і іншыя журналісты, журналісткі, ды і нагул все наши суайчыннікі, суайчынніцы самых розных прафесіяў, заняткаў, якія сёння знаходзяцца за кратамі, фактычна у палоне лукашыстаў, выйдуць на волю нашмат раней, чым акрэслілі для іх злачынцы ў судовых мантыях. А для гэтага трэба толькі адно, каб у Беларусі ўрэшце перамаглі праўда і справядлівасць. Дар'я Чульцова. Знову вітаємо наших глядачів на площі пераменаў. Затриманих докладно тут будуть десятки, коли не сотні. Тепер у двері квартири, де ми знаходимося, позвонили. Ми не ведаємо, У нас у стрім-чаце з'явіўся вельмі цікавы персонаж, зачитаю ягоныя два каментары. Якапс, гэткі нікнейм. Я смотрю, у вас полная демократия, и батьку хвалят, и Тихановскую. И так само пытанне, а чё все так топят за совковый праздник? По-першае, спадар Якапс, я вельмі рады, что вы открыли для себе и демократычныя меды, заходзьце на Белсат часцей. Так само, спадзяюся, открыеце для себе и Google, почитаете про 8 сакавіка, што гэта ввогуле за дата. Заставайцеся з намі і будзеце ведаць нашмат больш. А уласна пра жаночую тэму улады Беларусі прыцэльна пераследуюцца жаночыя арганізацыі, азначае ў сваім прэс-рэлізе міжнародная праваабарончая арганізацыя Amnesty International. 141 палітычна матываваная крымінальная справа. 49 жанчын, якія трапілі пад палітычныя рэпрэсіі, знаходзяцца сёння за кратамі. 38 з іх ужо прызнаныя палітычнымі зняволенымі. Гэткую статыстыку апублікавалі і праваабаронцы цэнтру «Вясна», супраць якога, дарэчы, лукашысты таксама завялі крымінальную справу. І на сённяшні момант, прынамсі 49 жанчын затрыманых на акцыях і не толькі, застаюцца якраз у месцах зняволення альбо пад хатнім арыштам. Я паўтаруся, 38 прызнаныя палітвязнямі, 17 асуджаныя да хатняй хіміі альбо да штрафаў. Мінімум 75 жанчын маюць статус падазраваных у розных крымінальных справах пасля выбараў
на 2 гады зняволення асудзілі за журналісцкую працу, нагадаю, наших каляжанак Дар'ю Чульцову, Кацярыну Андрееву. 6 месяцаў атрымала журналістка портала Тутбай Кацярына Барысевіч за артыкул пра забітага Романа Бандарэнку. Наша краіна ёсць лідарам рэгіёну паводле долі зняволеных жанчын. У нас гэты паказнік большы за 10%. У Польшчы і Літве гэтая лічба, да прыкладу, складае каля 4,5%. Ва Ўкраіне нагул меншая за 4%. І вось на гэтай зусім не святочнай статыстыцы я хацеў бы запросіць да размовы на відэасувязі з Берліну фема-актывістку Марыю Рудзь. Марыя, вітаю вас. Добрый вечер. Паслухайце, можа, для пачатку, для вас вось сёння і ўвогуле ў беларускіх рэаліях 8 сакавіка гэта свята ці гэта вось дзень барацьбы, дзень працяг змагання, як? Што гэта? Для мяне гэта дакладна свята, але які сэнс мы ўкладаем у гэта свята? Ці мы успамінаем тых жанчын, якія бароліся за нашы правы, і успамінаем, якія яшчэ праблемы стаяць перад намі, альбо мы святкуем дзень вясны і жаночай прыгажосці, што натуральна для мяне не пра тое 8 сакавіка. Паслухайце, а як можа быць, не пра тое, ці можна ввогуле неяк, давайце сёння без палітыкі, без усёй гэтай чарнухі, у той час, калі тысячы людзей працягваюць заставацца за кратамі, жанчыны ў тым ліку, і сітуацыя з імі не палепшылася. І ввогуле нагадвае, ведаеце, мне гэты дзень 8 сакавіка ў Беларусі, ён нагадвае 9 траўня. Адзіны дзень у годзе, калі чыноўнікі раптам узгадваюць там пра ветэранаў, а сёння нешта пыхцяць пра жанчыны. Такое атрымліваецца вось на дзяржаўным узроўні, такое свята, такое крывадушнае. Як бы вы ацэнілі, вось варта, можа, не варта? На жаль, вы маеце рацыю. Адзін дзень у годзе, калі ўспамінаюць, што жанчыны таксама людзі, што у жанчын ёсць нейкія патрэбы, і у многіх сямей, на жаль, гэта адзін раз у годзе, калі мужчыны ўспамінаюць, што яны таксама павінны неяк укладацца ў хатнюю гаспадарку, і тады яны штосьці гатуюць, моюць посуд, але гэта павінна быць нармальнай справай кожны дзень, а не адзін раз на год. Марыя, паслухайце, вось ведаеце, калі я спрабую сабраць такі супольны нейкі вобраз беларускай жанчыны, у мяне два такія вобразы з'яўляюцца. Першы гэта умоўная Лідзія Ярмошына са сваім баршчом, вось такая баршчеварка савецкая, которая вся ў гэтых стэрэатыпах гендерных. І любую можна жанчыну ўзяць з знакавых, з пратэстаў пасля выбарчых. І мы бачым абсалютна іншы свет. Ці можам мы сёння гаварыць, што беларускія жанчыны на сёння сталіся, як вам сказаць, гэткім сімвалам не толькі пратэстаў, а і нейкай мары пра новую Беларусію. Гэта вось такую свабодную, без стэрэатыпаў, без гэтых комплексаў пра нейкі там борщ і гэтак далей. Ці можам так гаварыць? Альбо все-таки у меня папросту праблемы з пафасам? Для мяне, канешне, беларускія жанчыны – гэта лідаркі нашага пратэста, і гэта новы твар новай Беларусі. І я спадзяюся, што ў новай Беларусі жанчыны застануцца ў публічнай сферы, што яны пойдуць у палітыку, у грамадскую дзейнасць, яшчэ больш, чым было да гэтага, але я б хацела нагадаць, што беларускія жанчыны таксама вельмі розныя, і нават тыя жанчыны, якія прымаюць удзел у пратэстах, гэта і студэнткі, і пенсіянеркі, і працуючыя жанчыны, і маці, і гэта вельмі шырокі спектр розных жанчын. Паслухайце, яшчэ такі момант, ёсць такое назіранне, тлумачэнне нават вось гэта феномену, што ў беларускіх пратэстаў, беларускай рэвалюцыі жаночае аблічча, гэта дзякуючы таму, што ўсе гэтыя гады, прынамсі вось апошнія там сколькі гадоў, жанчыны складалі якраз большасць усіх грамадскіх ініцыятываў рознага кшталту. Гэта абсалютна такія ўтварэнні, якія незалежныя ад дзяржавы, гэта людзі з перадавым мысленнем.
І я вось хацеў у вас запытацца, ці ёсць тлумачэнне тады вось калі не самому феномену, а таму, чаго жанчыны гэтак масава ўдзельнічаюць у грамадскім жыцці ва ўсіх гэтых сацыяльных і ды іншых ініцыятывах. Ці ёсць нейкае тлумачэнне? Бо мне ў галаву прыходзіць толькі адно, і оно абсалютна такое саўковае, і буду рады, калі вы мяне паправіце, што гэта не так. У нас як прынята, што мужик, ён там пайшоў зарабляць, а жанчына, она альбо борщ варыць, альбо там плёнтаецца і не ведае, чым заняцца, а таму можа там і грамадскай арганізацыяй заняцца, і чымсьці яшчэ. Пераканайце мяне, калі ласка, што гэта не так, што ёсць нейкае іншае тлумачэнне. Конечно, есть іншае тлумачэнне. З аднаго боку, натуральна, вы маеце рацыю, крышачку, што жанчыны так стэрэатыпна заняты ў нейкай сацыяльнай сферы. Жанчыны гэта пра заботу, і таму жанчыны ідуць ва всякіх грамадзянскія арганізацыі у сацыяльнага напрамку ці, напрыклад, экалагічнага. А мужчыны, па-першае, не так шмат грошай можна зарабіць у гэтым сектары, мужчыны не вельмі туды радасна ідуць. Ну, а з іншага боку, гэта такое нетрадыцыйна мужчынская справа. Але з іншага боку, я хочу нагадаць, што нашы беларускія жанчыны гэта вельмі адукаваныя, вельмі актыўныя жанчыны, і таму яны таксама на першай лініі ўсіх грамадскіх перамен. Напрыканцы у мяне адно да вас караценькае пытанне. А для вас вось які вобраз беларускай жанчыны вымалёваецца? Ці ёсць нейкі адзін вобраз? Аднаго вобразу дакладна няма, але ёсць тысячы розных твараў шчаслівых жанчын, якія прымалі ўдзел у пратэстах у восені і летку, якія працягваюць змагацца ў Беларусі за яе прыдзеламі і якія, вядома, перамогуць. Марыя, дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову. Ну і свята ў вас. Я вас шчыра віншую. Усяго вам найлепшага. І, канешне, каб правы і жанчын, і мужчын таксама ў Беларусі былі абаронены, і мы ўсе дажылі да гэтага шчаслівага часу, як мага хутчэй. Дзякуй вялікі вам. Спадзяюся. Дзякуй вам. Дзякуй. Марыя Руця, фемаактывістка, была з намі на відэасувязі з Берліну. Спадзяюся, ўсё наладзіцца, і мы ўсе сустрэнемся ў нашай цудоўнай Беларусі. Чым жа адказваюць улады на хвалю жаночай грамадзянскай актыўнасці? Тым сама, чым адказвалі і раней рэпрэсіямі, у прыватнасці затрыманнямі і масавымі звальненнямі. І вось вам прыклад. Вольга Семченка каля 5 гадоў адпрацавала ў Магілёўскім драматычным тэатры. Кацярына 1,5 года паспела папрацаваць настаўніцай ангельскай мовы. Што ў іх агульнага? Так, рэпрэсіі. Пасля леташніх псеўдавыбараў Вольга і Кацярына не змаглі змірыцца з несправядлівасцю і гвалтам, а таму, як і сотні тысяч беларусаў і беларусак выйшлі на мірныя акцыі пратэсту. У выніку прайшлі праз затрыманні, штрафы і сотні арышту, ды страцілі працу. Спочатку була рэквізітарам. Я просто шукала любую працу, мне трэба было, мне было такое складанае становішча ў жыцці, і мне взяли драмтэатр. Да гэтага я там была, толькі там пару разоў на март-кантакт хадзіла. І ось рэквізітарам папрацавала, напэўна, год, можа, 1,5. І, ну, мне было класна, цікава, але складана, таму што я все-таки журналіст паводле адукацыі, і я вырашыла, не, трэба па спецыяльнасці пайсці кудысьці працаваць. Андрей Федорович, вот дырэктар уже былы драмтэатра, мяне просто сам ледзьве не за ручку прывёў назад у тэатр і зрабіў мяне спачатку рэдактара. І гэта так называлася моя пасада, але па сутнасці я займалася тым, чым я займалася потым і ўвесь час астатні. Гэта арганізацыя форуму «Март-кантакт», перамовы з удзельнікамі, гэта піяр, гэта сацыяльныя сеткі, сайт, сувязі са СМІ, сувязі з грамадскасцю, ну, все тэксты. Мяне даўно пагражалі звольніць, насамрэч. Яшчэ, калі быў Андрей Федорович, да нас, ну, Новіку, да нас прыходзіў начальнік управлення культуры і настойліва прапановваў мне звольніцца па ўласным жаданні, казала, мне такога жадання няма. І ўвесь час мне пра гэта казалі, вось былі розныя дысцыплінарныя спагнанні ўжо пасля таго, як Новік усышоў. То бок мяне плаўна падводзілі. І я даведалася, а ўжо вельмі канкрэтна, што я звольненая, даведалася той ж самы дзень, калі мяне і звольнілі. Прычыны напісаныя ў працоўнай кнізе, што за невыкананне сваіх службовых абавязкаў.
Але гэта надуманая прычына. Мне ўвесь час сказалі, што я тут раскладаю калектыў, што я займаюся палітыкай, што трэба мне ўжо сыходзіць. Незадоўга да майго звальнення, за некалькі тыдняў ці за месяц на працу прыйшоў ліст з ленінскага рауз, дзе мяне настойліва рэкамендавалі звольніць, калі мяне арыштуюць, зноў пасадзяць на сотні, каб гэта не лічылася законнай важкай падставай маёй адсутнасці на працы, што нелагічна, і няхай мяне за гэта звольняюць. Вот яны рэкамендавалі і амаль што згадвалі маёму кіраўніцтву это зрабіць у гэтым лісце. Ну што, в прынцыпе, нелагічна, якое дачыненне мае міліцыя да майго кіраўніцтва. Это ж розная кантора. Я прымала ўдзел у мірных акцыях пратэсту ў Магілёве, у 6 розных мітынгах, якія былі. Вось, ну я не арганізатар, просто далучалася да людзей. Вот, таму што я была внутренне не згодна з тым, што адбываецца ў краіне, і гвалт над людзьмі, і забойства, і збіццё, і, в прынцыпе, то, што адбываецца 26 год апошніх у краіне, мне не задавальняла. Вось, ну, таму это была моя такая внутренняя мотивация. Вось, і удзельнічала я ўсім гэтым, паплацілася, потым тым, што я сидела 10 сотняў у сукупнасці, штраф плаціла, з працы была звольнена. Я ні пра што не шкадую, я толькі шкадую, што мы недацанілі рэпрэсіўных магчымасцяў гэтай сістэмы. Я прытрымаюся. Мяне вельмі таксама суцішае і падтрымлівае то, што я займаюся фальклорам, нашым танцамі, спевамі, івентамі. І ну, гэта вельмі важна. Гэта і мне дапамагае справіцца з цяжкасцямі, тым людзям, якія побач, магілёўцам нашым. Без гэтага я проста свайго існавання зараз не ўяўляю. Я работала в средней школе в городе Минска учителем английского языка на протяжении 1,5 лет. В ноябре, получается, вышло так, что я вышла на митинг, чтобы показать свою позицию, свое мнение. И в ноябре я была задержана на 14 суток. Вот, и узнала я, что я уволена только когда вышла, и то через пару дней. То есть я уже предполагала, пока сидела, что да, мне придется сейчас искать новую работу, потому что учителем в обычной средней школе, это государственное учреждение, меня вряд ли оставят. И когда я вышла, я позвонила администрации, прям в тот же день, когда вышла, мне администрация сказала, ну иди на работу. Я подумала, странно, может меня не уволят, может это какой-то необычный случай получится. Но нет, через пару дней администрация выздоровела, у нас очень многие болели, и тогда уже мне начали вызывать меня, спрашивать, где я была, зачем я была там, и говорить, что ну вы же понимаете, мы вас не можем оставить. Я говорю, что я сама не хочу увольняться. Какая мне вообще, какая причина, почему я должна сейчас уволиться? Вот. И они такие, ладно, хорошо, сейчас я там позвоню куда-то, выйдите погуляйте. Где-то через полчаса мне позвонили и сказали, что я работаю до декабря, а потом меня уволят, когда закончится вторая четверть официально. То есть я не знала, по какой вообще причине, по какому закону они меня уволят. Просто так же тоже не могут уволить, по какой статье может. Но я работала на месте женщины, которая ушла в декретное. И они вызвали эту женщину на работу, чтобы была какая-то возможность официально меня уволить. Вот благодаря вот этой вот ситуации я узнала о том, что у нас в школе, оказывается, я не одна такая. Есть достаточно много педагогов, которые поддержали меня, как и дети, как и родители детей тоже. Вот, и я была в шоке о том, что у нас, оказывается, очень много неравнодушных людей, казалось бы, совсем незнакомых, с которыми я, может, 1-2 раза переговаривалась, а тут готовы, не знаю, заплатить за тебя все вот эти штрафы. Одна из женщин у нас сказала такие довольно-таки хорошие вещи о том, что это мое дело, что я делаю после работы, это моя позиция, мое право и моя жизнь, и я могу ей распоряжаться, как я хочу. Я не переживаю, и вообще у меня нету никаких сожалений о том, что так произошло, о том, что меня уволили. Яшчэ ў 2017 беларускі пісьменнік Саша Філіпенка напісаў свой 4-й раман «Чырвоны крыж». Гісторыя дачыненняў Савецкага Саюзу і міжнароднага Чырвонага крыжа базавалася ў тым ліку на архівах уласна Чырвонага крыжа. Ну а сёлета наш суайчыннік заклікаў гэтую ўплывовую міжнародную арганізацыю дапамагчы спыніць катаванні ў сучасных беларускіх турмах.
Размова нашай корэспандэнткі ў Жэневе Тацяны Рэут з пісьменнікам Сашам Філіпенкам ужо зараз у вашай увазе. Сёння мы размаўляем з пісьменнікам Сашам Філіпенка ў Жэневе. З падзею 9-11 жніўня ў Беларусі прайшло ўжо амаль 7 месяцаў. Якія у вас эмоцыі сёння? Наверное, было какое-то разочарование, а сейчас мы понимаем, что, ну, во-первых, пути назад нет, и с другой стороны, зубную пасту, мне кажется, в тюбик уже назад не засунуть, и нужно просто как-то дотерпеть до конца, и, наверное, кто-то переживает разочарованность в связи с тем, что это произошло не так быстро, как нам хотелось бы. С другой стороны, наверное, не могли эти перемены случиться так быстро. Мы 26 лет закрывали глаза на то, что происходит в нашей стране, и, наверное, было бы наивно полагать, что мы изменим все так скоро. Ці ёсць увогуле сэнс размаўляць і звяртацца да міжнародных арганізацый? Ці яны пачуюць голас Беларусі? Белорусское правительство, нынешнее белорусское правительство, да, люди, которые держат власть, не могут противостоять европейским институтам, они не могут противостоять фирме «Шкода», они не могут противостоять фирме «Ниве», если она отказывается, ТИСО, каким-то организациям. И в этом смысле мы понимаем, что я для себя выбрал какой-то такой, на первый взгляд, казалось бы, странный способ писать письма адресно кому-то, да, но с другой стороны это действует, потому что нет смысла писать белорусскому чиновнику какой-то. Если бы был в этом смысл, я бы обязательно ему написал письмо, но мы понимаем, что он, во-первых, ничего не решает, во-вторых, не услышит меня, не ответит. Здесь эти чиновники, включая Фазеля или президента Красного Креста, тоже не очень хотят действовать, но общество устроено так, и местная журналистика устроена так, что они не могут не действовать, да? Они могут не ответить мне, но они в любом случае должны ответить после того, как я даю интервью здесь, в швейцарской прессе или немецкой прессе, все эти же вопросы повторяются. Асаблівую увагу вы надаеце дзейнасці беларускага чырвонага крыжа і ўжо стасаваліся і размаўлялі з прэзідэнтам міжнароднага чырвонага крыжа. Якія маеце вынікі гэтай працы и чему вы сфокусовались именно на этой организации? Все началось с того, что, во-первых, я писал книгу про Красный Крест, и я с этой организацией взаимодействовал. Я был здесь, в Женеве, в архивах Красного Креста. Бывший президент Швейцарии, они в Швейцарии так быстро меняются, то, о чем мы мечтаем. В Швейцарии быстро меняются президенты, и бывший президент Швейцарии очень полюбил мою книгу, посоветовал президенту Красного Креста прочитать мою книгу, и после этого он прочитал ее, влюбился в нее и предложил мне встретиться. Мы встретились, но я сказал, что мне совершенно неинтересно говорить о книге, интересно поговорить о том, что происходит у нас в Беларуси. И я заметил, может быть, я ошибаюсь, может быть, президент Красного Креста меня поправит, что как только я начал говорить с ним о Беларуси, он потерял интерес к нашему разговору, и борщ, который он ел в тот момент, его интересовал больше, как мне показалось в тот момент. Меня это несколько возмутило, и я все равно задал все вопросы, которые хотел ему задать. Я сказал, что в Беларуси происходят, в общем, какие-то совершенно недопустимые вещи. Мы понимаем, что у нас происходит гуманитарная катастрофа. Я попросил его проинспектировать белорусские тюрьмы. Он сказал, что это невозможно. Я знал, что он скажет, что это невозможно, потому что у него якобы нет мандата, но я понимал, что, например, посоветовавшись до нашего разговора с юристами, я понимал, что, например, в Бразилии Красный Крест входит в фавелы и наблюдает за тем, что там происходит, и, в общем, как-то оказывает помощь и все-таки делает больше. А у нас этого не происходит. И я привел ему пример фавел. Он сказал, да, конечно, мы попытаемся что-то предпринять. Был какой-то его помощник, который записывал и вот изображал, как все эти люди, чиновники, которые изображают, что они что-то записывают, отмечают, и потом должно что-то произойти. Но, к сожалению, Красный Крест по-прежнему передает в Беларуси только воду, да, и это совсем не то, что нужно было бы делать. А дальше, чем больше мы начали заниматься Красным Крестом, мы поняли, что Красный Крест в Беларуси не только ничего не делает и не входит в тюрьмы, но занимается фальсификацией выборов. Мы понимаем, что Белорусский Красный Крест отправляет своих представителей не только наблюдать за выборами, но и считать голоса. И это 2996 делегатов, которые не заметили фальсификации на белорусских выборах. Это люди, которые прямо участвовали в фальсификации выборов в Беларуси. Это вопросы, которые сейчас через швейцарскую прессу мы здесь задаем Красному Кресту. Мы получаем ответы, что Международный Красный Крест не в ответе за Белорусский Красный Крест, что это организация, которая вроде как живет сама по себе, но Белорусский Красный Крест использует символы Международного Красного Креста, использует Красный Крест, полумесяц. Они, конечно, контачат, и в этом смысле, если Международный Красный Крест говорит, что эта организация к нам не имеет никакого отношения, он должен заявить об этом. Просто хочется, чтобы они занимались тем, чем они должны заниматься. Мы не просим от них чего-то большего, мы просим только то, чтобы они делали ровно то, для чего они здесь нужны. Мы
Мы понимаем, что мы раскопали в Беларуси 12,6% белорусов являются членами Белорусского Красного Креста. Возможно, и вы тоже, но вы просто не знаете об этом. Это колоссальные цифры. А волонтеров в Беларуси, оказывается, очень много в Красном Кресте. Их больше, по-моему, 12 тысяч. В Украине, где идут боевые действия, всего 2500, да? Откуда-то в белорусах желание вступать в Красный Крест. А мы знаем откуда, потому что их загоняют туда на заводах, их загоняют туда на других предприятиях и заставляют платить взносы. Як вы, як письменник, успрынялі навіну аб тым, што беларускіх пенсіянерак затрымалі і пасля арыштавалі за то, што яны чыталі кнігі ў грамадскім транспарце? К сожалению, это нас не удивляет уже. Это как-то копится в какую-то копилку недопустимого. Мы все время боремся с тем, что в Беларуси происходят недопустимые вещи. Я для себя вывел какой-то такой очень простой закон, что вот недопустимые. И мы должны жить в стране, где не происходит недопустимое. Мы видим, каждый день в Беларуси происходит недопустимое. Как с пенсионерами, как с человеком, которому дают 10 лет тюрьмы за то, что у него на капоте покатался гаишник, да, а перед этим его избивают ОМОНовцы. Мы каждый день с этим сталкиваемся. И мне кажется, самое важное, чтобы мы в этом смысле оставались алармистами и не привыкали к этому. У одной з сваіх апошніх гісторыяў на Фейсбуку вы распавялі пра сітуацыю са сваім дзядулем, з якім вы апынуліся па розныя бакі палітычных барыкадаў. Як вы думаеце, палітычная сітуацыя адбіваецца на стасунках у беларускіх сем'ях? Уже 26 гадоў людзі знаходзяцца па гэтай розныя бакі барыкадаў. В моем случае это человек, который не близкий для меня совсем человек, поэтому я на этот счет могу только посмеяться, улыбнуться, как пропаганда воссоединяет семьи, и как вдруг всплывают люди, о которых ты никогда не думал, ничего не знал. В этом смысле, как ты отвечал, я думаю, что и проблемы нет такой большой в Беларуси сейчас, потому что мы понимаем, что это не 50 на 50%, это даже не то, что происходило в Украине, наверное, да, а это все-таки действительно 97 на 3, и поэтому ровно и таких же случаев в семьях. С другой стороны, это, безусловно, проблема, которую нам придется решать, потому что мы все равно все дальше будем жить в одной стране, нам нужно будет жить в одной стране с судьями, которые выносили эти приговоры, нам нужно будет жить в одной стране с силовиками, которые применяли силу, с людьми, которые, может быть, не применяли силу, но готовы были ее применять или не разделяли какие-то взгляды, наоборот, разделяли. Я думаю, что нам нужно учиться диалогу, и нам нужно с самого начала рассказывать друг другу, для чего мы вообще, что мы хотим сделать, какие у нас задачи. Мне вообще хочется, чтобы мы не знали имя нашего президента, как здесь в Швейцарии люди не знают имя президента, потому что он меняется каждый год, и это чиновник, который выполняет работу так же, как учитель в школе, или доктор, или еще кто-то. И мне хочется, чтобы мы однажды оказались в стране, где вот, как сегодня, там, мы снимаем 7 марта, здесь идут референдумы по всей Швейцарии, и они там по 40 вопросов решают, не знаю, будут у них платные парковки, не будут в Женеве платные парковки. Вот, мне кажется, так должна действовать. Мне кажется, нам нужна прямая демократия, а не какой-то человек, который 26 лет рассказывает, что без него ничего не будет. Ну што ж, і ў працяг гэтай размовы хацелася падзначыць, што беларусы замежжа і не думаюць спыняць падтрыманне суайчыннікаў, якія змагаюцца на радзіме з дыктатурай Лукашэнкі. Ну вось, да прыкладу, у Рослаў, Варшава, Санкт-Петербург, Осла і мноства іншых гарадоў па ўсім свеце выйшлі днямі на акцыі салідарнасці з Беларусю. На адной з гэткіх акцыяў якраз у Жэневе выступіла Святлана Ціхановская. Ну а я прапановую ўжо зараз аддаць слова і іншым удзельнікам жэнеўскай акцыі салідарнасці. Мы принадлежим все равно Беларуси, несмотря на то, что мы живем уже много лет в этой стране, и это тоже наша родина. Но у нас связь с Беларусью, с белорусами, с нашими друзьями и близкими, и мы все это чувствуем, все, что происходит, и для нас важно, чтобы они чувствовали, что мы с ними, что мы солидарны, что они могут на нас рассчитывать, что о них не забыли, что мы выходим на акции не только каждый месяц для того, чтобы продвинуть белорусскую повестку, для того, чтобы о белорусах не забывали, но мы также пишем письма, мы также делаем репортажи, мы также говорим окружающим о том, что происходит в Беларуси.
пришел оказать поддержку белорусам и белорускам в их борьбе за свободу, за их базовые права, за уважение к человеческим ценностям, которые универсальны. Нам важно присутствовать на любой акции, которая может внимание привлечь общественности, других людей, ООН. Мы знаем, что сейчас происходят разговоры, пытаемся каким-то образом повлиять на то, что происходит хотя бы извне. Мы знаем, что Светлана Тихановская пытается разговаривать с политиками о ситуации, как происходящей в Беларуси. И мы своим присутствием хотим поддержать и ее, и всех политиков, которые принимают решения, что мы тоже здесь, мы поддерживаем и их, и мы поддерживаем наших белорусов, которые находятся в Беларуси сейчас. Мы тоже вместе, мы здесь, и для нас самих очень важно прийти сюда, посмотреть, как нас много, что нас тоже неравнодушных здесь много, хотя мы так далеко и маленькая страна. Ну што ж, і на гэтым на сёння ў мяне амаль усё. У студыі для вас працаваў я, Валер Руселек. Дзякую спадарству за ўвагу. Ну а напрыканцы выдання я хацеў бы аддаць слова адной з нашых суайчынніц. Гэта Людміла Дземянюк з Гомлю, якая 20 лютага атрымала тытул «Місіс Бізнес-ледзі» на конкурсе «Місіс Top of the World plus Size». Конкурс мусіў прайсці ў Сурінаме ў Паўднёвай Амерыцы, аднак з-за эпідэміі коронавірусу мерапрыемства прыйшлося адкласці, перанесці яго ў онлайн. Ну і адмыслова для гледачоў Белсату гаспадарня Людміла распавяла нам пра свае намаганні па разбурэнні стэрэатыпаў. Я организатор, ведущая праздничных мероприятий. У меня есть государственная работа еще в Горэлектротранспорте, руководителем коллектива художественной самодеятельности. У меня 2 детей. Сыну 26 лет. Сын у меня парикмахер-стилист. Он чемпион Беларуси и серебряный призер Европы по парикмахерскому искусству. Дочери 15 лет у меня. У меня замечательный, любящий, заботливый муж. Вот. У меня прекрасные родители, сестра с братом, и вот мы все очень дружно живем. То есть я считаю себя счастливым человеком. Я даже не думала, что я что-то займу. Вот я просто отправила фотографии. И когда я вела проект, мне кто-то сообщил, написал: «Люда, поздравляю, ты вошла в 10». И я поняла, что надо идти дальше. Прям в сжатые сроки нужно было в течение 2 дней отснять фотосессию в 3 образах. Это вечерний костюм, это народный костюм, ну и купальник. Поэтому очень быстро. Со студией я договаривалась ночью, прям писала. Ребята такие же ненормальные, как и я, тоже по ночам работают. Прям все в одной сфере. С фотографом я точно так же списалась. С визажистами всех подняла на уши. Все мне ответили, все договорились. Я быстро все за полночи организовала. Для меня важно, когда после конкурса моя дочь надела корону и так сказала: мне она тоже идет. И я говорю: ну ты понимаешь, к чему тебе стремиться? То есть я своим примером показала дочери, что нельзя останавливаться на том, что у тебя есть, да, нужно идти вперед, достигать каких-то целей и не бояться. Это тоже какой-то старт, попробовать себя еще где-то. Ну а главное показать в первую очередь своей дочери, что красота заключается не в параметрах, в размере одежды, там, рост и так далее. Красота заключается совершенно в другом. Да? Это твоя душевная внутренняя красота. То, как ты относишься к жизни, как ты относишься к людям, то, о чем ты говоришь. Да, поэтому вот, наверное, это самое важное. И, в принципе, после конкурса моя дочь немножко по-другому стала на вещи смотреть. Да, потому что, понимаете, 15 лет – это такой возраст, когда у детей, у подростков комплексы возникают. Вот, поэтому, наверное, больше вот здесь. И не только дочери. Да, и я могу сейчас сказать всем женщинам, что
Не обязательно стремиться за какой-то фигурой, не какой-то, да, это красиво, да, но все эти параметры какие-то, это придумал кто-то, это не мы. Да, то есть и не обязательно чьи-то нормы вешать на себя. Как тебе комфортно, так и живи. Женщинами нашими я горжусь. Они сильные, они красивые, они справедливые и смелые. Просто будьте счастливы, не бойтесь идти вперед, не бойтесь ошибаться. И поверьте, красота заключается не только в параметрах 90-60-90. Вітаю гледачоў, а перадусім глядачак Белсата. У Беларусі выходны з нагоды міжнароднага дня правоў жанчын, а ў нашым эфіры, як і штовечар, аб'ектыў, агляд галоўных навінаў. Чаму мы святкуем 8 сакавіка? Спачатку у Злучаных Штатах дэманстрацыя, нейкая актыўнасць павінна была нагадаць пра правы, эканамічныя, палітычныя правы жанчыны. І чаму ў беларускай мірнай рэвалюцыі жаночы твар? Белорусская женщина – это и улыбка Марии Колесниковой, и бесстрашие Нины Богинской. Дзяржава не стала менш раскідвацца грашыма, але беларусы сталі менш есці. Что отбывается в Беларуси со споживецким рынком? Ён скарачаецца, ён скукожваецца, бо у беларусаў становіцца ўсё менш грошай. Амаль паўсотні беларускіх жанчын сустрэлі 8 сакавіка за кратамі або пад хатнім арыштам выключна з палітычных прычынаў. У іхным ліку нашыя журналісткі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. Ім прысудзілі 2 гады калоніі агульнага рэжыму за выкананне сваёй працы, вядзенне рэпартажу ў жывым эфіры з плошчы пераменаў. Сёння ж сканчаецца тэрмін утрымання пад вартаю Марыі Калеснікавай, якую абвінавачваюць у пагрозе нацыянальнай бяспецы Беларусі і нават у стварэнні экстрэмісцкага фармавання. На гэты момант няма інфармацыі, што Марыю Калеснікаву вызвалілі. Гісторыі жанчын, якія апынуліся ў няпростых умовах, распавядзе Наста Каханович. Так вось у такім вот узросце я ее добра помню. Яна вот такая плаксівая была. Калі нешта зацепіш, пачынае плакаць, чым-то незадаволена. Вось. Ну, мы часта з ёй гулялі, удваях гулялі. Брат Натальи Херше згадвае сястру ў дзяцінстве. Большую частку свайго жыцця яна правяла тут, у невялікай кватэры ў Воршы. У 39 гадоў з'ехала ў Швейцарыю і пачынала жыццё наноў разам з 2 дзецьмі. Там яна пражыла 12 гадоў. Такой рашучай, такой адважнай яна стала, конечно, знаходзячыся у Швейцарыі, безумоўна. Бо дагэтуль часу яна, ну, ведаеце, нават і калі ўзгадаць той перыяд, калі да прыезду яе ў Швейцарыю, яна не займалася так асабліва палітыкай. Улетку Наталья прыехала ў Беларусь. За супраціў амапаўцу на адным з жаночых маршаў атрымала 2,5 гады зняволення. Гэта пакуль найвялікшы тэрмін сярод жанчын палітычных зняволеных. Праз тое, што да Наталі не даходзілі лісты, яна двойчы абвяшчала галадоўку. На мінулым тыдні яе перавялі ў гомельскую папраўчую калонію. Тут жанчыны мусяць працаваць, шыць у тым ліку форму для милициянтов. Моей вины нет, и даже если они мне скажут, что мой срок умножат на 3, я не буду работать. По поводу помилования аналогично. О каком помиловании может идти речь, если я этого не делала? За адмову працаваць у калоніі можна трапіць у штрафны ізалятар, але Наталья піша «вытрымаю». Некаторы час Наталья сядзела ў адной камеры з журналісткай Белсату Кацярынай Андрэевай. Яе і Дар'ю Чульцову прысудзілі да 2 гадоў калоніі за стрым з пратэстаў. Сёння калегі збіраюць святочныя бандэролі для дзяўчат з касметыкаю ды сухафруктамі.
Вельмі прыкра, што дзяўчаты сустракаюць вясну там, такі перыяд, калі ўсё расцвітае, жыццём набіраецца. Хочацца проста, каб яны разумелі, што мы пра іх памятаем, мы пра іх клапоцімся і тое, што мы думаем пра іх. Яшчэ прынамсі пару тыдняў Кацярына і Дар'я правядуць на Валадарцы. Яны чакаюць перагляду справы ў Менскім гарадскім суде. Самое удивительное, что я не испытываю злости, обиды, жажды мести к тому, кто принял решение поступить так с нами, со мной. Моральное состояние спокойное, готовность ко всему. Это не продлится вечно. У меня все будет хорошо. Это ведь не конец жизни. Жаль, что не могу написать много, но могу сказать, что мы все с этим справимся. Яшчэ адна журналістка, але ўжо дзяржаўнага тэлебачання Ксенія Луцкіна больш за 2 месяцы застаецца ў СІЗА. З Белтэлерадыёкампаніі яна звольнілася на знак пратэсту і ўвайшла ў асноўны склад каардынацыйнай рады. Цяпер яе вінавацяць ва ўхіленні ад аплаты падаткаў. Жизнерадостность – наше все. Не только в этих уютных стенах, но для всех белорусов. Именно это свойство позволяет нашей нации жить много столетий. Для нас беда не беда. Мы всегда можем уйти в лес или сочинить миллион анекдотов на самую мрачную тему. На тэлебачанні Ксенія працавала 15 гадоў, займалася гістарычнаю дакументалістыкай. Она с 7 класса очень сильно стала изучать историю. Побеждала в олимпиадах, которые были республиканские, занимала ведущие места, там 2-е, 3-е место на олимпиадах. Поэтому, когда стал выбор о получении образования, она, естественно, захотела поступить в БГУ на исторический факультет. З лістоў відаць, што настрой у Ксеніі баявы, не зламаць, цытуе бацька. У сувязі з палітычнай сітуацыяй цяпер агулам 49 жанчын утрымліваюцца за кратамі або пад хатнім арыштам. 38 жанчын праваабаронцы прызналі палітычнымі вязнямі. Сярод іх і Марыя Калеснікава. У адной з лідарак беларускага пратэсту сёння меўся скончыцца тэрмін утрымання пад вартаю. У верасні жанчына разарвала пашпарт, каб застацца ў Беларусі, і трапіла за краты. Наста Каханович, Белсат. Ажно 141 палітычна матываваную крымінальную справу распачалі супраць жанчын ад старту выбарчай кампаніі ў Беларусі. Такія звесткі падае праваабарончы цэнтр «Вясна». Лічба вялікая як ніколі, кажуць праваабаронцы. Паводле старшыні крымінальнай міліцыі Геннадзя Казакевіча, агулам пасля выбараў у Беларусі распачалі больш за 2500 крымінальных справаў, звязаных з пратэстамі. Статыстыка ўлічвае ім і жанчын, і мужчынаў. Больш за 1000 з гэтых справаў нібыта за злачынствы супраць працаўнікоў сілавых органаў. Перадусім гаворка ідзе пра абразы і пагрозы ў інтэрнэце. Пры гэтым па факце гвалту, катаванняў, калечанняў і забойстваў мірных дэманстрантаў з боку сілавікоў дагэтуль не распачалі аніводнай крымінальнай справы. Беларускія жанчыны адыгрываюць бачную ролю ў пратэстах. Яны робяцца ахвярамі рэпрэсіяў і цярпяць пагрозы ад уладаў, падкрэслівае Amnesty International. Міжнародная праваабарончая арганізацыя заклікала да салідарнасці з беларускамі, якія ўжо не першы месяц змагаюцца за свабоду і правы чалавека. Ірына Дарфійчук. Вольга Семченка, як шматлікія беларусы, змяніла звыклы лад жыцця. Нядаўна яна страціла і працу, і службовае жытло. Жанчына загадвала літаратурна-драматычнай часткай у магілёўскім драмтэатры, але яе звольнілі, нібыта за невыкананне працоўных абавязкаў. Разам з калегамі Вольга дамагалася аднаўлення звольненага падчас пратэстаў дырэктара тэатру Андрэя Новікава. Я прымала ўдзел у мірных акцыях пратэсту ў Магілёве, у 6 розных мітынгах, якія былі. Я не арганізатар, просто далучалася да людзей. Таму што я была ўнутрана не згодна з тым, што адбываецца ў краіне, і гвалт над людзьмі, і забойства, і збіццё, і, в прынцыпе, то, што адбываецца 26 год апошніх у краіне, мяне не задавальняла. Першую асобную акцыю жанчыны, незадаволеныя тым, што адбываецца ў краіне, зладзілі 12 жніўня, пратэстуючы супраць гвалту над незгоднымі з вынікамі выбараў. Тады некалькі сотняў беларусак у белым адзенні з кветкамі ў руках выстраіліся ў ланцугі салідарнасці. Але яшчэ да гэтай даты 3 жанчыны аб'ядналі свае высілкі, каб уступіць у выбарчае змаганне, такім чынам баронячы затрыманых мужчынаў. І да сённяшняга дня жанчыны заўважныя ў беларускіх падзеях. Белорусская женщина – это и улыбка Марии Колесниковой, и бесстрашие Нины Богинской.
Это бесценный опыт Лилии Власовой, которую называют матерью белорусской медиации. И это стойкость Натальи Херша, которая объявила голодовку. Белорусская женщина – это материнская забота Даши Лосик, которая растет дочь, пока муж в тюрьме. Бачаць удзел жанчын у пратэстах і ўлады, асаблівым чынам рэагуючы на яго. Праваабаронцы неаднаразова паведамлялі пра неапраўдана жорсткія затрыманні ды ўмовы ўтрымання жанчын пад вартаю. Пра збіццё і гвалт, у тым ліку сексуальны, сведчаць справаздачы камітэту для расследавання катаванняў. Незаконныя дзеянні зафіксаваныя і ў дачыненні маці няпоўнагадовых дзяцей. Іх трымалі пад арыштам, нягледзячы на тое, што закон забараняе такое пакаранне для іх. Штопраўда, большасць апытаных намі Менчукоў змагла назваць імёны толькі 2 жанчын, якія паўплывалі на грамадска-палітычнае жыццё нашай краіны. У нас, наверное, сейчас одна только женщина, к которой мы прислушиваемся. К сожалению, остальных посадили. Вот, и все прекрасно знаем, что это Тихановская Светлана. Наверное, Мария Колесникова. Тихановскую признаю пока что. Очень нравится Мария Колесникова. Але, мяркуюць Менчукі, важны і ўплывовы ў сённяшняй сітуацыі ў Беларусі кожны і кожная. Я думаю, любая женщина, которая сейчас понимает суть теперешней ситуации в стране, любая героиня, любая готова выйти за свою семью. І з кожнай беларускай жанчынай атаясамлівае сябе Святлана Тихановская, якая таксама мусіла змяніць звыклы лад жыцця праз падзеі ў краіне. И сегодня, 8 марта, в День женской солидарности, я хочу поздравить вас, дорогие мои белоруски. 2020 показал, что нашей любви и силы хватит на весь мир. Я уверена, что, отмечая этот праздник, сегодня весь мир восхищается именно белорусскими женщинами. И я горда и счастлива быть одной из вас. Як і шматлікія беларускі, сёння Вольга Семченко не будуе доўгатэрміновых планаў і ўскладае чаканні на новую будучыню ў вольнай Беларусі. Пакуль жа жанчына займаецца папулярызацыяй народнай культуры і ўзначальвае клуб аматараў народных танцаў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Шановное господарство, таксама мы не забываем про нашу коллегу с порталу Тутбай Катерину Борисевич, осудженную на паўгады пазбаўлення волі за выкананне сваёй журналісцкай працы. Катерина Борисевич паведаміла грамадству праўду пра абставіны смерці Романа Бандарэнкі. Сёння не проста свята вясны, кветак і прыгажосці. 8 сакавіка дзень прысвечаны роўнасці, незалежна ад полу. Барацьба за натуральныя сёння правы жанчын, напрыклад, права галасаваць, вучыцца, выбіраць сабе прафесію ці месца жыхарства, абвастрылася больш за 100 гадоў таму. Гісторыю і галоўны сэнс фемінісцкага руху нагадае Юлія Цельпук. Ідэя роўнасці ўсіх людзей папярэднічала ўзнікненню на пераломе 19-20 стагоддзя ў жаночага руху. Гендернай роўнасці патрабавалі сацыял-дэмакраты ў развітых прамысловых дзяржавах, найперш ЗША, а потым Нямецчыны і скандынаўскіх краінаў. Спачатку ў Злучаных Штатах выбралі нейкі дзень, калі вось гэтай дэманстрацыі, нейкая актыўнасць павінна была нагадаць пра правы, эканамічныя, палітычныя правы жанчыны. Пазней гэту ініцыятыву перахапілі еўрапейскія краіны, і тут першасная роль была сацыял-дэмакратаў Нямецчыны, власна таму Клара Цэткіна, якая адаптавала і зрабіла вельмі шмат для прапаганды. Клару Цэткін і Розу Люксембург мы сёння лічым пачынальніцамі феміністычнага руху. У 1911 годзе яны абвесцілі 19 сакавіка днём, калі жанчыны будуць ладзіць шэсці і мітынгі, дамагаючыся, між іншага, годнай працы і магчымасці галасаваць. А ўжо напярэдадні Першай сусветнай вайны ідэя дакацілася да Расіі, дзе сацыял-дэмакраты таксама мелі вельмі моцны ўплыў. Падчас вайны жанчыны ўзялі на сябе працу, якая дагэтуль лічылася мужчынскаю. Змянілася іхная роля ў грамадстве. Але вытокі святкавання сённяшняй даты звязаныя з лютаўскай рэвалюцыяй, якая паклала пачатак бальшавіцкаму перавароту. 23 лютага 17 года жанчыны Петраграда выйшлі на вуліцы з патрабаваннем хлеба і свабоды. І гэта ўсё скончылася па выніку власна зменай улады, звяржэннем цара. Парадокс заключаецца ў тым, што вось гэтая дата, якую пазней пералічылі ў новым стылі, 8 сакавіка паклала пачатак святкаванню жаночага дня. Жаночы рух на беларускіх тэрыторыях СССР налічваў шэраг арганізацыяў, у тым ліку габрэйскіх. Але ўсё скончваецца
менавіта ўжо кастрычніцкай рэвалюцыі, калі што робіць партыя. На той момант яна проста прысвойвае жаночае пытанне сабе. І яна кажа, нам не трэба ніякія грамадскія арганізацыі, гэта зноў-такі была часткай дзяржаўнай палітыкі. Усе, хто рабіў нешта незалежна ад кампартыі, падвергаліся рэпрэсіям. Таму пытанне жаночых правоў замарозілася і стала непрацоўным днём. А агулам у жаночым пытанні СССР быў прагрэсіўны. Была магчымасць аддаць дзіця ў яслі, развесціся, зрабіць аборт. Што да права працаваць? Насельніцтва было настолькі катастрафічна мала, і трэба было займацца індустрыялізацыяй, калектывізацыяй, і дзяржава проста не магла сабе дазволіць, што палова насельніцтва проста сядзіць дома і клапоціцца пра дом. Клапаціцца пра дом і дзяцей жанчына мелася да і пасля змены на трактары. І толькі ў 1975 годзе Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў абвесціла 8 сакавіка міжнародным жаночым днём, які прадугледжвае дыскусію пра раўнаправ'е. У Беларусі ж яна ўзнялася з новую моцу ў 90-е гады. Да працы далучыліся заходнія фонды, паўсталі новыя грамадскія арганізацыі. Найстарэйшая гендерная перспектыва, якая, між іншага, абараняе кабетаў ад хатняга гвалту. Ці дасягнулі беларускія гендернай роўнасці? Бывает, женщина работает как и мужчина, а получает меньше. В семье временами женщина лидером является. Хотелось бы, чтобы женщины были тех же прав, как и мужчина, даже в бытовом плане. Ответственное мужское поведение в семье и, в принципе, в обществе – это очень важно. Потому что, когда женщина начинает отбирать ответственности у мужчины, мужчина ложится на диван. Юлія Цяльбук, Белсат. Навіны працягваем навінамі эканомікі. Спажывецкі рынок нехарчовых тавараў змяншаецца. Прасцей кажучы, падаюць прыбыткі, банкаўскія крэдыты даражэюць, таму беларусы купляюць усё менш. Урад шукае новыя магчымасці, каб скараціць выдаткі і знайсці новыя крыніцы папаўнення бюджэту. Тэму працягне Ігар Станкевіч. Беларусы купляюць усё меней непрамысловых тавараў. У студзені, у параўнанні з аналагічным перыядам летась, рознічны таваразварот скараціўся амаль на 1%. Што адбываецца ў Беларусі са спажывецкім рынкам? Ён скарачаецца, ён скукожваецца, бо ў беларусаў становіцца ўсё менш грошай, і калі грошай менш, то адпаведна чалавек менш ходзіць у крамы, менш ходзіць на рынкі і менш купляе сабе ежы, адзення і тым больш тавараў такіх доўгага спажывання. Недасяжна дарагія спажывецкія крэдыты ад 13 до 36% гадавых таксама не спрыяюць росту попыту. Подорожало, конечно, все за полгода последнее. Ну, я бы сказал, что уже жить есть что можно. Явное падение. Объяснять, по-моему, никому не надо, это заметно. Я как полгода назад, так и сейчас могу себе позволить, что хочу. Никаких перемен. Цены растут, зарплаты уменьшаются, что еще сказать? Вы же сами это все прекрасно знаете. У гэтай пяцігодцы асобным крытэрыям бюджэтнікаў урад абяцае павысіць заробкі ў 1,5-2 разы. Аднак пакуль, паводле Белстату, сярэдні заробак бюджэтнікаў у студзені ў параўнанні са снежнем скараціўся на 101 рубель да 1099 рублёў. Мінімальны ж заробак апусціўся да 405 рублёў. Цяпер гэта самая малая выплата сярод усіх краінаў Еўропы. Сітуацыю пагаршае і тое, што дзяржаўны бюджэт сёлета зацверджаны з дэфіцытам памерам 5,6 мільярда рублёў. Каб заткнуць гэтую дзірку, дзяржава будзе змушаная скарачаць выдаткі, падвышаць падаткі і зборы, шукаць новыя пазыкі, упэўнены эканаміст Леў Марголін. Перш за ўсё, вядома, гэта будзе спроба пазычыць. А паколькі пазычыць за мяжой зараз вельмі цяжка, то хутчэй за ўсё будзе спроба пазычаць унутры на беларускім рынку, будуць падвышацца адсоткі па дэпазітах, па аблігацыях дзяржаўнага займу. Шэраг банкаў падвысіў адсоткавыя стаўкі па дэпазітах. Аднак пакуль беларусы імкнуцца захоўваць грошы ў валюце. У студзені і лютым беларусы набылі на 201 мільён долараў болей, чымся прадалі. Ігар Станкевіч, Белсат. Акцыі салідарнасці са зняволенымі, ланцугі з кветкамі. Па ўсёй краіне беларусы віншуюць жанчын са святам 8 сакавіка. Неймаверныя, смелыя і упартыя – усё гэта беларускія жанчыны.
Праз момант святочная, але вельмі сур'ёзная размова дня Святланы Калінкінай. Ад мужчынскай паловы аб'ектыву верш для нашых глядачак. Жанчын віншуем на Белсаце, каб кветкі былі ў кожнай хаце, і зычым вам на развітанне свабоды, роўнасці, кахання. З вами быў Ярослаў Сцешык. До сустрэчы.